вось так. Ага, а цяпер хавайся. Ну, яшчэ крыху. Ура! Мы прайшлі вельмі складаны ўзровень. Непераможныя Кася і Лесік чэмпіёны! Оле, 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 оле. Ой, Застаўся яшчэ адзін. ага. Што гэта? Камп'ютар згас. Толькі не гэта! Мы амаль перамаглі! Засталося прайсці апошні ўзровень! Добрага ранку, сябры. О, прывітанне, Настя! Салют, як добра, што ты прыйшла, дапамажы хутчэй. А што здарылася? Гулялі мы, І гулялі. раптам бац! Камп'ютар перастаў працаваць! У самы адказны момант. Ай-яй-яй, сапраўды крыўдна. Зараз паглядзім, што з ім не так. Ну што? Ды нічога, зламаўся ваш камп'ютар. Зусім? Зусім. Яго атакавалі вірусы. Што ж цяпер рабіць? Як гэтых шкоднікаў прагнаць? Трэба выклікаць майстра. А калі ён прыйдзе? Думаю, толькі вечарам ці нават заўтра. Заўтра? Які жах! А што нам цяпер рабіць? Проста сядзець і чакаць? Выдумалі. Хіба мала на свеце іншых цікавых заняткаў? Якіх, напрыклад? Можна мульцік паглядзець, пакуль я майстра выклікаць буду. Ну добра, мультфільм падыдзе. Толькі ты папрасі, каб майстар хутчэй прыехаў. Папрашу. Ну што сказаў майстар? Калі прыйдзе рамантаваць наш камп'ютар? Толькі пасля абеду. Скажы дзякуй, што не заўтра. Ну так. А чым мы зоймемся зараз? Якія будуць прапановы? Мультик паглядзелі, што далей? Але ж раней людзі без камп'ютараў цудоўна абыходзіліся. Як кажа моя бабуля, вельмі весела. Не ўяўляю. І нават калі мае бацькі былі маленькімі, камп'ютараў яшчэ не было. Праўда? Так. І ўсе цудоўна без іх абыходзіліся. І я б паспрабаваў крыху пажыць, як раней. Ну добра, давайте паспрабуем. А што рабілі твае бацькі ў дзяцінстве, калі прыходзілі са школы? Збіраліся сябрамі ў двары і гулялі. У што? У розныя цікавыя гульні. Выбівалы, казакі-разбойнікі, штандар, класікі, жмуркі. Ух ты! Колькі ў іх гульняў было! Дзеці зараз пра іх і не ведаюць. Ага, бо ўсе цяпер па дамах сядзяць перад сваімі камп'ютарамі. А мы нават не здагадваемся, што значыць сапраўдная гульня. Так. Давайте і мы зараз пагуляем. Давайте. Напрыклад, у сляпога кота. У гэту гульню я аднойчы гуляў. І мне вельмі спадабалася. Цудоўна, тады ты ведаеш правілы. Мы пачынаем. Цур, я не кот. І я. Якія вы хітруны. Ну добра, я сляпы кот. Зараз. Ага. І не падглядвай. Ну што, пачынаем? Добра. На чым стаіш? На бочцы. А што ў боцы? Квас. Лові мышей! Ой, Цап-царап. Кася, я тебе зловила. ну, Настя, ты вельмі хутка мяне злавіла. Кася, тут галоўнае практыка. Часцей гуляць трэба. А мы з табой усё болей перад камп'ютарам сядзім. А калі будзем старанна трэніравацца? То станеце чэмпіёнамі не толькі камп'ютарных, а і рухавых гульняў. Клас! Оказывается, сапраўды, і без камп'ютара можна цікава час бавіць. А я вам што казала? Гэта яшчэ і больш карысна. Так, калі сядзіш перад камп'ютарам, і вочкі стамляюцца, і спінка пачынае балець. А тут і спрыт, і сіла, і азарт. Я цяпер сапраўдныя гульні ні на што не прымяняю. Нават на мульцік, які зараз пачнецца. О, параўнала. Мульцік іншая справа. Уключаем хутчэй. Ой, класны мульцік. А працяг калі? Хутка, праз некалькі хвілін. Пачакайце крыху, сябры. А вось цікава, калі на вуліцы дождж ішоў, у што дзеткі раней гулялі без камп'ютараў? Збіраліся дома і гулялі ў хатнія гульні. У якія, напрыклад? Іх таксама было шмат. Марскі бой, кракадзіл, лабірынт, шахматы, шашкі. Усе і не ўзгадаеш. Так. А твоя мама якую гульню любіла? Яна называецца «Я ведаю 5 назваў». А ты ўмееш у яе гуляць? Так, яна мяне навучыла. Дык навучы нас.
Добра, нам спатрэбіцца мячык. Вось ён. І што з ім рабіць? Падкідваць і казаць. Я ведаю 5 назваў гарадоў. Мінск, Віцебск, Гродна, Гомель, Магілёў. Зразумела. А толькі гарады можна называць? Не, што заўгодна. Галоўнае, мячык не згубіць, інакш не залічыцца. Здорово, я хочу паспрабаваць. Добра, я табе дапамагу. Давай. Я ведаю 5 назваў жывёл. Медведь, лиса, зайчик, волк Так. и забылася. Эх, тады хоць да лесіка пераходзіць. Добра, пачынаю. Я ведаю 5 назваў жывёл. Зубр, олень, бабёрка, мышка і вожик. Вожик, вожик. Малайчына, лесічак. Ура, я перамог! Чаму ў мяне не атрымалася? Касечка, у цябе ўсё атрымаецца. Я цяпер кожны дзень буду гуляць у сапраўдныя гульні. Вось і добра. Дзякуй табе, Настя, за тое, што навучыла. Калі ласка. А давайте пагуляем яшчэ. Я хочу у крокодила, навучыш? Абавязкова. Толькі трошкі пазней, зараз мульцік пачнецца. І праўда, мы так загуляліся, я ледзь не забылася. Хутчэй глядзі. Ну вось, мультик поглядели. Теперь давайте у крокодила гулять. Вучы нас, Настя. Навучыць паспеваць, пагуляць не, бо мне ў школу хутка бегчы. Может, тады пасля урокаў? Добра, дамовіліся. Збяромся і пагуляем. А як жа наш камп'ютар? Яго пасля абеду адрамантуюць. Ды каму ён патрэбны, калі ёсць такія цікавыя гульні? Ну, расказвай, Настя, мы слухаем. Лепей, калі ў кракадзіла гуляюць шмат чалавек. 5 і болей? Так. Трэба сяброў са двара запрасіць. Ага. Адзін з іх водзіць, а другі загадвае яму, што паказаць. А як загадвае? Шэпча на вушка, каб ніхто не пачуў. Для разминкі лепей пачынаць з аднаго слова. Напрыклад, загадаць якую-небудзь жывёлу. Так, ці прадмет. І вода павінен яго паказаць. А астатнія гульцы? Угадаць каго ці што ён паказвае. Зразумела. А калі нехта угадаў? То ён робіцца водай, а ўжо былы вода загадвае, што яму паказаць. Зразумел. Ну, давайте паспрабуем хоць крышачку. Ну, калі ласка. Добра, толькі адзін разочак. У мяне ёсць толькі адна хвілінка. Ура! Цур, я вода. А я табе загадваю. Ну, давай. А, зразумела. Як жа паказаць? А, глядзіце. Ты малаток? Не. Нічога не разумею, а вы сябры. Ты глядзіце уважліва. А калі так? Піу-піу-піу, чик-чирик, піу-піу-піу. Кася, ты птушка. Ну, нарэшце, адгадала. Пасля урокаў Настя табе вадзіць, а Касі загадваць. Добра. І вы, дзяўчынкі і хлопчыкі, таксама паспрабуйце з сябрамі пагуляць у кракадзіла. Гэта сапраўды весела. А зараз час развітвацца, каб у школу і дзіцячыя садкі не спазніцца. Не, спазняцца нельга. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Цудоўнага вам дня. І не забудзьцеся, мы з вами сустрэнемся зранку у нашым доме.